Віцебская вобласць першай у рэспубліцы выканала дзяржаўны заказ і рэалізавала 102 тысячы тонн харчовага збожжа. У абласным цэнтры адкрылася 11-я спецыялізаваная выстава «Кірмаш. Віцебшчына за здаровы лад жыцця». На тэрыторыі віцебскага ЦСКА адкрылі новае трэніровачнае футбольнае поле з натуральным газонам. У эфіры навіны Віцебскай вобласці, ў студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас! Віцебская вобласць рэалізавала дзяржаве 102 тысячы тонн якаснага харчовага збожжа. Рэгіён першым выканаў дзяржаўны заказ. І гэта нягледзячы на тое, што расціць ураджай давялося ў вельмі складаных прыродна-кліматычных умовах. Тым не менш, дзякуючы зладжанай арганізацыі працы на палетках, выкананню тэхналогій апрацоўкі глебы і наяўнасці высокапрадукцыйнай тэхнікі, аграрыі Прыдзвінскага краю змаглі сабраць хлеб з мінімальнымі стратамі і поўнасцю разлічыцца з дзяржавай. Асаблівая заслуга ў гэтым інтэграцыйных структур – Полацкай, Віцебскай і Аршанскай. На долю апошняй прыйшлося 10% збору ў структуры дзяржзаказу Віцебскай вобласти. Урожай не тот, который мы ожидали, был, то есть потеряли урожай в пределах 30%. Вместе с тем Аршанская интеграционная структура собрала в бункерном весе 77 тысяч тонн зерна. Это, наверное, самый высокий показатель. Значит, что касается выполнения госзаказа, нам был доведен госзаказ 8,5 тысяч тонн. Мы ее выполнили, перевыполнили, мы сдали 10 тысяч 66 тонн зерна. Область поработала над технологиями, над ее неукоснительным соблюдением. Это применение новых сортов, это применение, полное выполнение технологических требований по производству зерна, грамотная работа с удобрениями, техника более высокопроизводительно участвовала в этом деле. Мы в этот короткий период времени, который нам природа отводит в Витебской области, она всегда отводит времени меньше, и причем заметно меньше. Благодаря тому, что организовались, оснастились технически, мы смогли выполнить основные требования агротехнические, уложиться в оптимальные сроки, убрать урожай, не потерять его, и таким образом сделали эту работу. У цэлым сёлетні хлебны каравай Віцебскай вобласці аказаўся бяднейшым за мінулагодні. Агульны намалот склаў усяго 756 тысяч тонн збожжа, а ўраджайнасць не перавысіла 25 цэнтнераў з гектара. Культура і гастранамічныя асаблівасці Беларусі, Расіі і Латвіі будуць прадстаўлены на дажынках у Верхнядзвінску. На свяце разгорнуцца 3 нацыянальныя падворкі. Да таго ж свае аўтэнтычныя адметнасці прадэманструюць усе раёны Віцебскай вобласці. Арганізатары запэўніваюць, што свята ўраджаю будзе багатым на беларускія нацыянальныя стравы. Белорусская кухня будет представлена в обязательном порядке нашим предприятием общественного питания Верхнедвинского райпо. Как всегда, и известные традиционные блюда – это драники, какие-то новые оригинальные блюда, блины, выпечка различная. Ну и кроме того, будет 3 подворья культурных – Россия, Белоруссия, Латвия, где в том числе на белорусском подворье будет представлена наша белорусская кухня. И я думаю, что все-таки в каждом подворье каждого района, каждого предприятия потребкооперации будет какая-то своя интересная фишка, свое особенное блюдо, которое понравится всем гостям праздника. У свяце рыхтуецца прыняць удзел абсалютная большасць гандлёвых прадпрыемстваў вобласці, а гаспадары дажынак прэзентуюць брэндавую пляцоўку «Верхнядзвінск. Сырная сталіца». Тут размесціцца гандлёвая кропка і кафэ мясцовага сырзавода з адметнай фотазонай. Запланаваныя дэгустацыі, для дзяцей прадугледжаны конкурсы, забавы і падарункі-сюрпрызы. Кіраўніцтва Аршанскага района Віцебскай вобласці і прадстаўнікі горада Циндао Кітайскай Народнай Рэспублікі падпісалі пагадненне аб устанаўленні сяброўскіх адносін. Бакі абавязваюцца на аснове ўзаемнай выгады ажыццяўляць супрацоўніцтва ў розных сферах дзейнасці у галіне эканомікі і гандлю, навукі і тэхнікі, культуры і адукацыі, спорту і аховы здароўя. Таксама будзе наладжаны абмен спецыялістамі ў розных сферах. Вынікі сацыяльна-эканамічнага развіцця Віцебскай вобласці за першае паўгоддзе абмеркавалі падчас 6-й сесіі Віцебскага абласнога савета дэпутатаў. Па шэрагу паказчыкаў рэгіён уваходзіць у тройку лідараў у краіне. У вобласці выконваюцца 5 з 6 даведзеных прагнозных паказчыкаў. Да канца года плануецца выйсці на выкананне ўсіх. У цэлым прамысловасць спрацавала з прыбыткам. Станоўчая дынаміка ў гандлі. Колькасць стратных прадпрыемстваў у паўночным рэгіёне скарацілася амаль у 2 разы.
Сегодня есть определенные результаты в промышленности. Область сегодня занимает лидирующую позицию по индексу физического объема, темп роста почти 113%. Сегодня область имеет, несмотря на сложные погодные условия, 100% по производству валовой продукции сельского хозяйства. Выполнила единственный в стране государственный заказ. Сегодня развиваются созданные интеграционные структуры. Работа в данном направлении продолжается. Подготовлен проект указа о дальнейшем развитии сельскохозяйственных организаций, сельскохозяйственного производства Витебской области. Несмотря на сложную сложившуюся ситуацию по экспортным поставкам, сегодня экспорт товаров составляет практически 115%, экспорт услуг 129%. Привлечено выше уровня прошлого года инвестиции в основной капитал. Віцебшчына за здаровы лад жыцця. Традыцыйная выстава «Кірмаш» ужо 11-я па ліку адкрылася ў абласным цэнтры. Па традыцыі сваю харчовую прадукцыю прадставілі прадпрыемствы вобласці, а медыцынскія установы прэзентавалі сучасныя тэхналогіі і лекавыя прэпараты, а таксама арганізавалі бясплатныя кансультацыі ўрачоў. На адкрыцці экспазіцыі пабывала і наш корэспандэнт Інна Кірыенкава. Яшчэ да афіцыйнага адкрыцця выставы «Кірмашу» ля канцэртнай залы «Віцебск» пачалі працаваць спартыўныя пляцоўкі. Выхаванцы клубаў і секцый навучальных устаноў горада дэманстравалі свае фізічныя здольнасці. Такім чынам маладыя людзі акцэнтавалі ўвагу на тое, што спорт для іх – гэта лад жыцця. Я занимаюсь рестлингом, потому что я хочу себе красивую мускулатуру, крепкие связки и сильные здоровые руки. Выступаем на республиканских соревнованиях, занимаем достойные места. Также я занимаюсь фитнесом, веду занятия, что помогает сохранять мою красоту и здоровье. Выступленні дзіцячых творчых калектываў горада ўрачыста адкрылі 11-ю спецыялізаваную выставу «Кірмаш». Яна дае ўсім наведвальнікам магчымасць больш даведацца, як надоўга захаваць сваё здароўе. На этой выставке вы сможете получить все необходимые знания для того, чтобы сохранить здоровье. И вы бы смогли реализовать свой потенциал для развития Витебщины, города Витебска и в целом для процветания Республики Беларусь. Не забыліся арганізатары і пра ганаровых гасцей. Сярод іх заслужаныя трэнеры, майстры, ветэраны спорту, на рахунку якіх безліч спартыўных перамог і дасягненняў. Свае поспехі ў галіне вытворчасці здаровага харчавання прадэманстравалі і прадпрыемствы вобласці, абавязкова з дэгустацыяй прадукцыі. Па традыцыі сваё ноу-хау у дыягностыцы і лячэнні захворванняў прадставілі і лячэбныя установы. Урачы давали бесплатные консультации и порады усім жадаючым. Узнала о такой выставке и есть возможность измерить сахар. Я сегодня натощак, еще не успела позавтракать, поэтому идеально. Не надо в поликлинику идти, не надо брать талончик. Замечательно. Тут же узнаю результаты. Рекомендации, в первую очередь, здоровый образ жизни, контроль анализов крови, холестерин, сахар, триглицериды, контроль артериального давления. Мы кардиограмму делаем, то есть можно сделать кардиограмму, посмотреть, оценить результат. Если, конечно, более серьезная патология, обязательно запись в наш клинический диспансер кардиологический. На адкрытых пляцоўках для ўсіх жадаючых ладзіліся шматлікія конкурсы, віктарыны, гульні, запрашаючы паўдзельнічаць і далучыцца да здаровага ладу жыцця. Інна Кірыенкава, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. У абласным цэнтры на тэрыторыі цэнтральнага спартыўнага комплексу ва ўрачыстай абстаноўцы адкрылі новае трэніровачнае футбольнае поле з натуральным газонам. На ім прайшоў матч першага тура юнацкага першынства Беларусі паміж камандамі Віцебска і Магілёва. Аб гісторыі будаўніцтва спартыўнай арэны і перспектывах развіцця футбольнай інфраструктуры ў горадзе над Дзвіной у рэпартажы Сергея Мисурагіна. 2 гады таму падчас адкрыцця ў горадзе поля са штучным пакрыццём старшыня віцебскага гарвыканкама Віктор Нікалайкін казаў, што работа па развіцці футбольнай інфраструктуры будзе ісці шпаркімі тэмпамі. Як прызаў час, словы не разыходзяцца са справамі. На ЦСКА з'явілася сучаснае інфармацыйнае табло, адрамантавалі лёгкаатлетычнае ядро, усталявалі дадатковыя трыбуны для балельшчыкаў. Зараз прыйшла чарга адкрыць новае трэніровачнае поле. Работы над яго будаўніцтвам пачаліся яшчэ ў 2006, але толькі год таму уступілі ў актыўную стадыю. Цяпер праект атрымалася рэалізаваць. Поле будуць выкарыстоўваць як для трэніровак, так і правядзення афіцыйных сустрэч. Поле будет использоваться самым активным образом. Здесь будут тренироваться и дублирующий состав команды, и юношеские команды, и в том числе будет чередоваться для тренировок основного состава. Я думаю, что поле будет востребовано с утра и до вечера. Вот сегодня первый официальный матч на этом поле. Это игра некая не выставочная,
а игра юношеского первенства чемпионата Беларуси Витебск-Могилев. Падчас урачыстага адкрыцця спартыўнай арэны футбалісты вядучага клуба абласнога цэнтра падарылі ігракам юнацкай каманды камплекты спартыўнай формы і мячоў. Не застаўся без падарунка і капітан каманды з Магілёва. Старажылу трэнерскага цэха Александру Старавойтаву ўручылі ганаровую грамоту управлення спорту і турызму аблвыканкама. А першую камбінацыю на натуральным зялёным газоне новага поля разыгралі мэр Віцебска Віктор Николайкін і начальнік аблспортуправлення Васіль Захарэвіч. Скончылі одну будоўлю, хутка пачнем новую. Інфраструктура віцебскага ЦСКА працягвае развівацца. Побач са штучным полем вось на гэтым месцы хутка з'явіцца крыты футбольны манеж. Адсутнасць крытага манежа ў паўночным рэгіёне Беларусі не дазваляе футбалістам весці паўнацэнны трэніровачны працэс. ФК Віцебск адпраўляецца на зборы за мяжу. Юнацкія каманды трэніруюцца ў спортзалах. Мяркуючы па ўсім, хутка праблема будзе вырашана. Зацікаўленасць у рэалізацыі праекта ёсць як у мясцовых улад, так і на рэспубліканскім узроўні. Федерация футбола нам пообещали, если мы подготовим сети, подготовим основания, подтянем необходимые сети, как я уже сказал, то сам вот этот опорный манеж крытый и искусственное поле они безвозмездно поставят за счет средств федерации. Ну а тым часам першая гульня ў сезоне на новым поле прынесла перамогу камандзе Віцебска над Магілёвым з лікам 2-1. Сергей Масурагін, Александр Петровецкі, навіны Віцебск. Дзень супрацоўніка папярэдняга следства адзначылі ў Беларусі. Служба ўтварылася 7 гадоў таму. Менавіта 12 верасня быў падпісаны адпаведны ўказ. Ва ўпраўленні СК па Віцебскай вобласці да прафесійнага свята прымеркавалі ўручэнне ўзнагарод. Медалі за бездакорную службу, ганаровыя граматы і падзякі атрымалі лепшыя супрацоўнікі ведамства. Акрамя таго, узнагародзілі і пераможцаў конкурсу відэаролікаў на тэму «Мая малая радзіма». Удзел у ім прынялі ўсе аддзелы абласнога ўпраўлення. Самым шчырым і арыгінальным палічылі відэаролік намесніка начальніка ўпраўлення кадраў Андрэя Грышанкова. Спецыяльны прыз заваяваў яго калега Уладзіслаў Титоў. Яго малая радзіма мястэчка Альгова Витебского района. Теплые чувства у меня к этому местечку, потому что я там родился мой отец, мать, дед, бабушка и так и далее. Я там долгое время жил, живу и продолжаю жить. Это недалеко от Витебска, здесь рядышком я же нашел и свое предназначение. Весной этого года начальником управления Следственного комитета по Витебской области был объявлен конкурс видеороликов, посвященный Году Малой Родины. В конкурсе приняли участие все подразделения Витебщины. На конкурс было представлено более 16 видеороликов. Отбирались победители в 2 этапах. Первый этап – зрительское голосование, второй этап – победители, призеры, которые отбирались. На первом этапе их видеоролики были направлены в телерадиокомпанию «Витебск» для оценки дальнейшей специалистами. Сярод прадстаўленых на конкурс відэаролікаў былі даволі грунтоўныя работы, насычаныя фактамі з гісторыі. Былі лёгкія, жартоўныя і кранальныя сюжэты. Журы з ліку супрацоўнікаў тэлерадыёкампаніі «Витебск» не толькі вызначыла пераможцаў, але і упэўнілася. Витебскія следчыя, асобы творчыя і здольныя на многае. Важныя і самыя цікавыя навіны з жыцця Віцебскай вобласці даступныя ў інтэрнэце. Актуальныя сюжэты і выпускі навін, а таксама ўсе праекты тэлекампаніі «Віцебск» можна паглядзець на афіцыйным сайце нашай кампаніі vtv.by. Тут жа можна знайсці прагноз надвор'я на бліжэйшыя суткі. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вамі развітваюся. Усяго добрага. Да сустрэчы. У бліжэйшыя суткі па вобласці будзе воблачна з праясненнямі, пераважна без ападкаў. Вецер паўночна-ўсходні 3-8 метраў у секунду. Тэмпература паветра ноччу +7-12, днём ад 15 до 20 градусаў цяпла. У Віцебску без істотных ападкаў, уначы +9-11, днём 18-20 градусаў вышэй за 0.